Як зерне ў зямлю, песня падае ў сэрца, каб потым калоссем да неба ўзняцца. Яе перадалі мне бацька і маці, каб род мой ніколі не мог абарвацца. Сямейны пасеў — гэта песня ў нягодах. Яна нас вядзе праз віхуры і воды, пакуль зерня калоссем здымае. Народная песня краіну з'яднае. Няўжо ты не познала? Это белорусская народная песня. И она не просто придумана, и она выгадованная, як тое зерне ў поле, многими поколениями нашего народа. Гэтай песні, як найбагацейшы ўраджай, складаюць сапраўдны музычны скарб нашай радзімы. Песня – это культура народа, яго непаўторная гісторыя, уплесеная у кожным адбыў, у кожнае слово. Наш галоўны клопат, наша задача, як і добрага гаспадара, зберагчы наш скарб, каб ён даваў новыя плады. Менавіта гэтая тэма кранула нашае сэрца. Мы цэлы год займаліся яе вывучэннем. Як сапраўдныя жняцы, мы збіралі зярнятка за зярняткам веды пра народную песню. І сёння мы табе раскажам і пакажам усё, аб чым даведалі. Наша праца складалася з розных этапаў, нібы пасеў і збор ураджаю. Ой, дзе мы толькі не пабывалі! Мы пабывалі ў сапраўдных фальклорных экспедыцыях. Пабачылі, як жыве сучасная беларуская вёска. Дакрануліся да побыту, які існаваў раней у беларускіх сем'ях. Адчулі каштоўнасць народнай песні. Вытокам нашай працы стала стварэнне ў нашай школе віртуальнай бібліятэкі, у якой паказалі увесь плён нашага даследавання. Там кожная зярнятка асобная песня, гісторыя, душа. Важна захаваць нашу песню, каб яна не знікла ў сучасным свеце, а працягвала квітнець, як маладая рунь. Як гэта зрабіць? Сям'я. Вось асноўны захавальнік. У кожнай сям'і свае песенныя традыцыі, якія перадаюцца з пакалення ў пакаленне. Сямейны ансамбль – гэта музычная скарбніца народнай творчасці. Ого, гэта ж цэлы хор у адным доме! Амелія, і такіх сямей шмат у нашай краіне. Яны сапраўдныя златаспадары нашага песеннага поля. Мы памятаем, як нас сустракалі з цеплынёй беларускай душы. Сямейны ансамбль. Іх песні, як хлеб, выпечаны з жыта. Простыя, шчырыя і духмяныя. А давайте успомним песни, якія мы назбіралі! Як по лісі я гуляла, свої шестей виглядала. Там,
ствараецца сямейны музей, які дапамагаюць захаваць прыгажосць песні да наступных пакаленняў. И як передать свой песенный дар подрастающему поколению, нам рассказала Инесса Прохенчик, хормайстер семейного ансамбля Прохенчик. Раз вы знаете, яны просто чули эту песню, и тому яны не могли не петь ее. На репетициях яны были разом с нами, и так из потиху, из такой маленьких, и выросли, и пели, тому яны уже не могли их не любить. Яны с малетства их чули, яны ходили в музычную школу, яны спевали в ансамбле, и зараз уже выросли, и только и дети, уже наши внуки разом с нами спевают эти чудовные наши белорусские песни. Наша белорусская песня, какая-то повторная, яна будет гучаць у сердце кожного з нас. А моя бабуля поделилась секретом захования белорусской народной песни. Мне вельмі хацелася захаваць усе тыя песні, якія спявалі дзядуля і бабуля. І вось у нашай сям'і такім чынам захаваліся ўсе народныя традыцыі, і яны з такім задавальненнем пачалі перадаваць гэта яшчэ сваім вельмі маленькім дзеткам. І яны ўжо з мамой на вышках гралі, выступалі і спявалі. І вось цяпер мне вельмі хочацца, каб народная песня засталася ў першую чаргу ў сям'і. Пакуль спяваюць сем'і, песня будзе жыць. Любите, кахайте, шануйте, беражите беларускую песню. Няхай яна прарастае ў вашых сэрцах, як жытні колас у роднай зямлі. И сегодня семейный ансамбль «Саход» хочет запросить весь зал, усіх присутничать, заспевать разом з нами. А заспеваем песню, яку спевала мне моя матуля, и она нам подарила. Я щиро признаюся вам, что я не ведаю, что тыя слова означают. Але я думаю, вы запомните, заспеваете, бо вона от моя внучка, и она еще в дитячий сад ходить, а спевала разом з нами. Головне, запам'ятайте слово. Трай-ля-ля-ля, трай-ля-ля-ля-ля, трай-ля-ля-ля, трай-ля-ля-ля-ля. Дружно, все разом.